Одна из копий всемирно известной Джоконды долгие годы находилась в Мадридском музее Прадо. Интереса к ней не было, ведь копии Моны Лизы сотни, пока к холсту не прикоснулись реставраторы. В 2012-м выяснилось, что глухой черный фон появился на холсте не ранее, чем в 1750 году. И скрывал он покрытый туманом пейзаж. Именно такой можно увидеть на оригинале в Лувре. Искусствоведы пришли к выводу, что копию из Прадо, скорее всего, создавал в мастерской Леонардо да Винчи кто-то из его учеников, в то время как сам мастер писал оригинал. Тайны каких еще мировых шедевров удалось раскрыть реставраторам, обязательно расскажем сегодня в «Наукомании». Меня зовут Екатерина Берецкая. Здравствуйте. В ближайшие полчаса предлагаю через призму науки прикоснуться к великому искусству. Оставайтесь с нами, и вы узнаете. Вынужденная мера или способ профилактики, когда картина требует восстановления. Дублируют, чистят, переписывают. Какие реставрационные работы проводят мастера национального художественного и как им помогает наука. И лаборатории в музее. Заглянем в них очень скоро. В переводе с латинского реставрация – это восстановление. Давайте прямо сейчас изучим историю вопроса. Само слово «реставрация» происходит от латинского «restauratio», которое переводится как «восстановление». Несмотря на то, что реставрируют предметы искусства в крайнем случае, без этих работ никуда. Ведь время идет, и шедевры не молодеют. Реставрируют специалисты памятники, здания, скульптуры и, конечно же, картины. Это направление одно из самых важных в искусстве. Специалист по сохранению и восстановлению предметов исторического и культурного наследия и есть реставратор, который должен обладать техническими навыками и хорошим знанием истории в области искусства. Ну что ж, пришло время представить нашего гостя. О реставрации мировых шедевров и не только. В студии «Наукомании» будем говорить с заместителем гендиректора Национального художественного музея Беларуси. Сергей Владимирович, добрый день. Добрый день. Сергей Владимирович Вечер, заместитель генерального директора по общим вопросам и реставрации Национального художественного музея, является председателем реставрационного совета музея, членом Совета Белорусского фонда культуры. Адразу вось што хачу спытаць. На ваш погляд, рэстаўрацыя – гэта мастацтва ці ўсё ж такі навука? Ці наогул адно без другога сёння немагчыма? Як заўсёды ісціна дзесьці пасярэдзіне, таму натуральна, што рэстаўрацыя – это сінтэз такі, тут і навука, тут і мастацтва, тут і чыста тэхнічная праца канкрэтных работнікаў. І сучасныя тэхналогіі таксама дапамагаюць. Безумоўна. Пра гэта падрабязней абавязкова пагаворым. А вось цяпер давайце разбірацца з іншымі нюансамі. І першы этычны. Некаторыя эксперты лічаць, што прадмет мастацтва лепш не кранаць. Рэстаўрацыя можа нанесці шкоду. Аднак усё ж такі большасць спецыялістаў кажуць, што рэстаўрацыя – гэта шанец для прадмета мастацтва на новае жыццё. Вось скажыце, пасля рэстаўрацыі шэдэўр застаецца тым самым шэдэўрам? Ну, да гэтага трэба, канешне, імкнуцца. Каб рэстаўрацыя абсалютна не пашкодзіла прадмету, а толькі больш выразна паказала его мастацкія гістарычныя вартасці. З гэтай мэтай у нас у Нацыянальным мастацкім музеі існуе рэстаўрацыйная рада. Я яе ўзначальваю як старшыня, і ўваходзяць найбольш дасведчаныя рэстаўратары, навуковыя супрацоўнікі. І ў выпадку, калі патрабуецца правядзенне рэстаўрацыйных ці кансервацыйных мерапрыемстваў, па кожнаму помніку, па кожнаму музейнаму прадмету асобна прымаецца рашэнне. Якая ступень рэстаўрацыі, што можна рабіць, што нельга рабіць. І асноўны крытэрый не нашкодзіць помніку. Вось рада вырашыла, што нейкай карціне неабходная рэстаўрацыя. Уявілі. Так? З чаго пачынаецца ўсё? Ёсць жа нейкія падрыхтоўчыя работы? Раней рада прыняла рашэнне, і рэстаўратар пачаў сваю справу. Непасрэдна рэстаўратар. Цяпер жа ў нас існуе ў музеі сектар фізіка-хімічных даследаванняў, які гэтыя даследаванні павінны папярэднічаць самой уласна рэстаўрацыйнай працы. Это значыць, што музейны прадмет спачатку, які падлягае рэстаўрацыі, перадаецца, скажем, для правядзення работ такіх як рэнтген, хімічныя пэўныя даследаванні, пробы,
бяруцца, каб вызначыць стан прадмета, з якіх матэрыялаў ён быў зроблены. Каб легчэй было зразумець, возьмем канкрэтны прадмет сакральнага мастацтва, абраз. У нашай калекцыі вельмі шмат абразоў праваслаўных, каталіцкіх, старадаўніх, і яны паступова аднаўляюцца, рэстаўруюцца і выкарыстоўваюцца в нашай экспазіцыйна-выставачнай дзейнасці. Бярем канкрэтны абраз. Як правіла, это храмавыя абразы, якія віселі ў тым ці іншым храме. А в этом храме, самі разумееце, былі запалены свечкі, пэўная копаць назапашвалась. Калі той абраз 18-го ці 19-го пачатку стагоддзя, напрыклад, то віселі десяткі гадоў, а то і сотні. І за гэты час паяўляліся новыя наслаенні. Больш за тое, тыя часткі абраза, якія цямнелі, іх паднаўлялі. Ужо не аўтар, натуральна, а іншыя мастакі, багамазы. Тут в кожным канкрэтным выпадку невядома, хто это рабіў. І ў выніку, калі мы такі абраз бярем, глядзім его праз рэнтген, і аказваецца, што аўтарскі слой ёсць, а на аўтарскі слой уже назапасіўся за стагоддзі яшчэ некалькі слаёў. І вот тут паўстае задача перад рэстаўрацыйнай радай. Што мы робім? Ідзем да аўтарскага слоя, здымаем все пазнейшае наслаенне, ці не чапаем. І тут в кожным канкрэтным выпадку все залежыць ад цэлага шэрагу чыннікаў. Напрыклад, калі аўтарскі слой мы бачым, што ён не пашкоджаны, абсалютна нармальна. Як правіла, аўтарскі слой заўсёды лепшы за пазнейшае, бо это рабіў аўтар. І мы хочам, каб наведвальнік глядзеў, што вот абраз, напрыклад, 18-го стагоддзя. І мы ідзем тады да аўтарскага слоя. Но пры гэтым на кожны прадмет робіцца рэстаўрацыйны пашпарт. І ідзе падрабязная фіксацыя, в тым ліку і фотафіксацыя ўсіх мерапрыемстваў. Это значыць, там ёсць выява, скажем, абраз ці канкрэтны музейны прадмет да пачатку рэстаўрацыйных работ, у працэсе якія-то асобныя элементы. І, в прынцыпе, гісторыя бытавання гэтага прадмета захоўваецца цалкам для нашай дакументацыі, для нашага музейнага архіва, і можна адкрыць і паглядзець все, што з ім рабілася. Но то рашэнне, якое прымаецца, скажем, даходзім да аўтарскага слоя, значит, і рэстаўратар паступова убірае пазнейшае наслаенне, яны ўжо назаўжды знікаюць. Іншы абраз атрымаецца. Да, і бывае часта так, што мы бачым і абраз, который был, ну, такі невыразны, і раптам такія сакавітыя фарбы стагоддзяў, скажем, там, 17-го ці 18-го. У нас сёлета улетку была выстава, якая называлася «Залаты век беларускай іконы». В асноўным былі прадстаўлены абразы 17-го стагоддзя. І амаль кожны з гэтых абразоў прайшоў праз рэстаўрацыю. І яны адкрылись ва ўсей сваёй прыгажосці. Это вельмі важна, вельмі цікава. В асобных выпадках бывае так, што некаторую частку пазнейшых наслаенняў захоўваюць. Можна аглядаць его і на самім творы бачыць как бы поступ стагоддзяў, што вот эта частка ранейшая, это трохі пазнейшая. В кожным канкрэтным выпадку прымаецца рашэнне спецыялістаў. А колькі часу займае вось гэты працэс рэстаўрацыі? Ну, напрыклад, карціны. Прымаецца рэстаўрацыйнае заданне, зацвярджаецца на рэстаўрацыйнай радзе, што, напрыклад, для канкрэтнага дадзенага твора трэба выканаць наступныя працы. 1, 2, 3, там, па пунктах. Бывае так часта, што ў працэсе працы рэстаўратар звяртаецца да рэстаўрацыйнай рады з просьбай яшчэ раз разгледзець, штосьці новае адкрываецца. Напрыклад, здымае там нейкі слой, і адкрываюцца такія фрагменты, якія патрабуюць дадаткова абмеркавання. Тады яшчэ раз збіраюцца все, абмяркоўваюць, вырашаюць, што далей рабіць, рухацца далей ці лепш спыніцца, потому что, натуральна, важна не пашкодзіць помнік, а паказаць все его лепшыя якасці. Ад этого залежыць тэрмін работы. Некаторыя абразы можна зрабіць там за месяц, за полтора, за два. На некаторыя трэба полгода, бываюць выпадкі і нават калі некаторыя прадметы робяцца доўга. Напрыклад,
у нас есть у музея один специалист, який реставрує полихромную скульптуру. Но, разумеется, это скульптура звичайно костельная, храмовая, якая была расписана, и рештка тих розписів засталася. Это особливо складаная, карпатливая праца, и одну скульптуру такую ростовую можно робить и пару годов. Но збольшага рэстаўратары робяць на паралелі адразу некалькі прац, чтобы трохи і адпачываць і розумам, да, і как бы пераходзіць ад адной справы да другой. Вы так цікава распавядаеце, што вельмі захацелася на гэта паглядзець, і ў нас ёсць такая магчымасць, таму што корэспандэнты навукамані ўжо наведаліся да майстроў. Давайце глядзець рэпартаж. Эта картина в лабораторию Национального художественного музея поступила из частной коллекции. Ученый, который занимается рентген-исследованиями, ответил на все волнующие заказчика вопросы. Эта картина копия. Есть совершенно другая. Это художник английский 891 года. Это же есть работа, но она хранится в галерее в Англии, по-моему. Но она значительно больше размеров и все прочее. Так что это тематика больной ребенок очень сильно. Родители не знают, что делать, и доктор тоже вот сидит, задумывается. Ну вот, потому что принесли, хозяин не знает. Ну вот ему интересно состояние произведения, история произведения. Оригинальная картина называется «Доктор». Английский художник Люк Филдс написал ее в 1891 году. И она, в отличие от копии, гораздо больше по размерам. Кроме картин, в эту лабораторию часто поступают иконы. Иконы, например, реставрация, они практически очень сильно меняются. То есть церковные вот эти все дела, икона потемнела, например. Тот же, например, церковный служитель, ну что ему делать? Реставратора искать у него нету. И он отдает иногда такие работы просто, как я называю, малярам. Они ее так меняют, что потом реставратору очень сложно все это, когда поступают уже на реставрацию. Каждое свое действие ученые фотографируют, а затем оформляют паспорт произведения, который в последующем будут использовать реставраторы и искусствоведы. Исследования тоже для сотрудников музея, научников, тоже проводим здесь в лаборатории. То есть вот такая лаборатория на весь музей, собственно, работает. Но реставратор – это основная наша профессия. То есть когда поступает произведение на реставрацию, она сначала должна к нам поступить. Мы ее исследуем в инфракрасных лучах, в ультрафиолете, в рентгене. И потом выдаем реставратору какие там изменения, какие повреждения, какие-то что-то. И реставратор уже от этого отталкиваясь дальше по своей профессии, открывает какие-то свои уже. После вердикта ученых реставраторы понимают, какой слой лака нанесен на картине, сколько было произведено реставраций до этого, а это большая ответственность, не зная подобных нюансов, можно картину испортить. Вот это рентген, которого как раз это автопортрет художника. Ну вот мы на рентгене уже определяем, видим, что художник сначала нарисовал один вариант, ему не понравился. Он сделал второй вариант уже окончательный. Это тоже интересно. Дело в том, что у нас очень много сталкиваемся с тем, даже у нас в музее, приносят работу, под ней еще одна, совершенно другая. Кстати, рентген, через лучи которого ученые Национального художественного исследуют мировые шедевры, произведен в Беларуси. Это «Наукомания». Сегодня изучаем тонкости искусства реставрации, выясняем роль науки в этом процессе. И вот о чем еще обязательно расскажем. О них мало говорят, но без них сохранить полотна просто невозможно. Кто становится реставратором? Правда, за слоем масла секреты каких картин буквально вскрыли мастера, и сюжеты каких полотен поменяли свой смысл после реставрации. Скоро в программе. Вось ужо пачалі пра спецыялістаў размову, да? Ведаю, што ёсць у рэстаўрацыі спецыялізацыі. Вось раскажыце, у нашым нацыянальным мастацкім
Якія спецыялісты працуюць і колькі наогул? Калі конкретно говорить про национальный мастацкий музей, то могу сказать, что это самая буйная реставрацыйная служба у нашей краіне, что тычыцца менавіта рэстаўрацыі рухомых гісторыка-культурных каштоўнасцей, музейных прадметаў ці прадметаў музейнага значення. У склад ее уходит на сегодняшний день 27 специалистов, но это и реставраторы, и работники сектора физико-химичных доследований, про которых я казал. Это химики, физики, которые занимаются так само с музейными предметами. Что тычется специализации, то на сегодняшний день таких специализаций 10. Структурно 4 секторы. Один сектор – это сектор старожитно-белорусского мастацтва. Реставраторы, которые занимаются реставрацией полихромной скульптуры, образов. Это специализация темперный живопись. Другая специализация – олейный живопись. Это вот большесть творов у нашем национальном мастацком музее. Картины – это олейный живопись. Великий объем працы. Акрамя таго, ёсць рэстаўратары, якія спецыялізуюцца па вырабах з дрэва, это мэбля, это рамы, асобны рэстаўратар па рамах, потому что рамы старажытныя, рязныя, таксама трэба іх прыводзіць у парадак. Ёсць рэстаўратар па кераміцы і фарфару, ёсць рэстаўратары па тканінах, як народных тканінах, так і старадаўніх шляхетных тканінах. Ёсць рэстаўратар па старадрукаванай кнізе у нас. Всего агулам 10 таких спецыялізацый прысутнічае. Па некаторых спецыялізацыях у нас ёсць некалькі спецыялістаў. Калі браць тыя ж тканіны, то 3 рэстаўратары працуюць. Это жанчыны, 2 вельмі вопытныя і одну маладую взялі такую, якая падае надзеі на перспектыву. Таму што, скажем, калі браць тканіны, то вельмі карпатлівая праца. Вельмі карпатлівая. Это вот нітка за нітку, і трэба аднавіць нейкі фрагмент. Яны робяць і габелены, рэстаўруюць, і арнаты, аблачэнне святароў, і народныя тканіны, і адзення, і вопратку. 2 спецыялісты ёсць па графіцы, якія рэстаўруюць графічныя творы, прыводзяць іх у парадак, таму што нават самыя дробныя пашкоджанні, абрывы паперы, розныя плямы, жоўтыя пацямнення, наяўнасць, не дай бог, там нейкіх біяпашкоджанняў. Все яны это убіраюць і робяць з высокай якасцю. Заўсёды у кожным прадмеце можа таіцца нейкая, бывае загадка, бывае таямніца. І таму бывае так, что трэба рэстаўраваць карціну. Хто аўтар этой карціны, невядома. У працэсе рэстаўрацыі здымаецца слой і адкрываецца автограф аўтара. У вас такія былі выпадкі? Вот такі был выпадак. Звярнулася одна калекцыянерка, невялічкая карціна. В працэсе рэстаўрацыі у левым куце удалося выявіць автограф аўтара. Аказаўся італьянскі мастак першай паловы 19 стагоддзя, што таксама прыемна і павышае капіталізацыю твора. Пра кошт да новага нараджэння і пасля мы яшчэ абавязкова пагаворым, а мае калегі тым часам зазірнулі яшчэ і ў фонды музея і гатовыя падзяліцца ўражаннямі. Мы находимся в фондах Национального художественного музея Республики Беларусь. Здесь хранятся у нас произведения живопись, графика и декоративно-прикладное искусство. Не только, например, белорусское, у нас есть музей современного искусства, где там наиболее их направленность такая. А у нас как бы есть и русское искусство, и западноевропейское искусство. У нас есть и приспособленные помещения, есть вот такие специализированные помещения, мы только недавно отстроились. Теперь у нас как бы вот есть климатика, есть все. В прошлом году в декабре сдались и вот эти вот 8 хранилищ, где мы сейчас находимся, это одно из них. И новые экспозиционные залы тоже входили в этот комплекс. Реставрация – это вообще процесс длительный. В зависимости от того, еще какая глубина повреждений, зависит длительность
и это уже реставраторы определяют. Бывает срочная какая-то реставрация, и делается основное, а остальное перекладывается на какой-то более поздний период, если вещь терпит. Но основная масса реставрации – это идет к выставкам. Когда идет выставка, заявляется там список, куратор есть обязательно. И вот мы тогда отсматриваем эти работы, это работа хранителя, они идут в фонды вместе с реставратором. Они осматривают по списку эти произведения и смотрится, что может быть выдано, что не может быть выдано, какие сроки заявлены в выставочном проекте, смогут ли быть те или иные работы проведены к этим срокам. Это уже решает реставратор. И, например, из того, что может быть выдано, выдается в эту вот реставрацию. И поэтому, поскольку выставки, у нас около 50 выставок каждый год, поток вещей очень достаточно большой. И реставраторы, они заняты работой. Есть у них, конечно, длительные проекты, которые вот они кладут на стол, которые требуют определенных процессов. Сделал процесс, отлежалось, сделал процесс, укрепилось там. Потом он смотрит, как оно пошло, и может только продолжать дальше. Поэтому есть вещи, которые растягиваются на года. И, естественно, вот в перерыве он делает какие-то вот еще вещи, но их очень много. И бывает, куратор как бы смотрит, что без этой работы у него выставка ну просто разваливается, и приходится что-то делать. Но вопрос в том, какие сроки. Обычно всегда это делается за год. Потому что в какие-то краткие сроки мы, бывает, какие-то вещи не выдаем. Но мы их ставим на пометку, и они продолжают висеть в фондах, ждать своей очереди, потому что выдать мы ее не смогли, потому что в эти сроки мы уложиться реставратор не может. Потому что мы выдаем не только как бы на внутримузейные выставки, но также выдаем и в другие организации. Бывает какая-то организация, там те же российские музеи. Спрашивают вещи, мы отсматриваем, но, понимаете, выдача, она связана с транспортировкой. И какая бы машина ни была, и все это все равно нагрузка для произведения. Оно должно быть в идеале, чтобы нести эти нагрузки. И если мы видим, что есть какие-то некоторые процессы, потому что, вы знаете, здесь не только от реставратора, от хранения зависит. В свое время это же сделано все руками, это сделано художником. Не каждый художник придерживался технологии живописи. И они могут дойти до нас в разном состоянии. И разные могут быть источники поступления в музей этих вещей, особенно старые вещи. И поэтому это связано бывает с тем, как она была сделана. И если реставратор видит, что процесс длительный и все, такие вещи не выдаем, поскольку наше дело сохранить. Если работа требует реставрации, то она, конечно, сразу ложится на стол реставратора. А если работа может ждать, то проводятся консервативные и быстрые мероприятия по укреплению этих участков, и работа возвращается в фонды и продолжает ждать своего часа, своей очереди, когда можно к ней вернуться. І вось што тычыцца кошту рэстаўрацыях, гэта дорага? Калі ўжо казаць пра кошт рэстаўрацыйных работ, то для того, каб іх рабіць, трэба і інструментарый, і расходныя матэрыялы. Скальпель прымяняецца, пензлікі самыя розныя і больш складаныя прадметы. Цяпер для рэстаўрацыі патрэбны і мікраскоп, каб можна было скрозь глыбіню стагоддзяў зазірнуць у самыя глыбіні таго ці іншага твора. Наука ідзе наперад, рэстаўрацыя становіцца ўсё больш складаным такім заняткам. Павінны беларускія айчынныя рэстаўратары ў меры магчымасці таксама рухацца ў нагу з часам. І таму то, што вот у лістападзе мінулага года наши рэстаўратары атрымалі новый корпус. Мы его так и назвали, рэстаўрацыйны корпус нашага музея. Атрымалі новыя майстэрні, новую мэблю, абсталявання. Чакаем еще далейшага набыцця рэстаўрацыйнага абсталявання. И все это нацелено для того, каб больш якасна была эта работа. Это вельмі важно. Ну и штогод музей закупае вялікую колькасць расходных матэрыялаў, и реставраторы наши не могут поскардиться, что вот проблемы с расходным материалом и растваральников, и клеев. Ну, Падтрымка ёсць. Да. Ну, імкнемся зрабіць все магчымае, разумеючы, што наколькі это важно. Поспехаў вам і вашым калегам. Дзякую, Сергей Владимирович, што знайшлі час для навукаманіі. А мы працягваем час навуковага традыцыйнага агляду ў праграме.
Одним из самых неудачных примеров реставрации живописи является восстановление работы Элиаса Гарсия Мартинеса. Его картина Иисуса Христа была достопримечательностью маленького испанского города Борха. 83-летняя прихожанка Сесилия Хименес решила преобразить изображение, однако получилось это крайне неудачно. В настоящий скандал вылилась реставрация турецких известных на весь мир древнеримских мозаик. В 2015 году мастера взялись освежить шедевры, однако минимум 10 образов монументально-декоративного искусства стали выглядеть гораздо хуже, чем были. Но все же чаще работы после реставрации выглядят лучше, чем до. Иногда даже мастерам удается найти то, что десятками лет скрывалось. Например, работа Яна Вермеера, девушка, читающая письмо открытого окна, и вовсе приобрела новый смысл. Еще в 1979 году после проведения рентген-исследования ученые увидели изображение Купидона на стене, но подумали, что сам автор его закрасил. Однако год назад исследователи пришли к выводу, что исчез Купидон уже после смерти маэстро. Поэтому выяснился и истинный смысл картины. Девушка читает любовное послание. Это была «Наукомания», и я, Екатерина Берецкая. Сегодня выясняли, кто и как дает новую жизнь шедеврам и какая роль в этом процессе отведена науке. Надеюсь, вам с нами было интересно. До встречи в эфире.